Добрый день, я Публіченко Анастасія, ученица 5 класса Дзяржаўнай установы адукацыі «Залужская сярэдняя школа» Старадарожскага района. Представляю вашай увазе урывак Уладзіміра Караткевіча «Родная зямля». Я хочу правесці вас па зямлі, якая для мяне даражэй за ўсё. Самы утульны і чароўны кут. Якая яна, моя зямля? Гэта залатыя палі збажыны, сінімі вочкамі васількоў, светлыя ад бяроз гаі, што аглухлі ад птушынага звону, і пушчы, падобныя на храмы. Пушчы, дзе горда нясуць свае кароны алені. Гэта бясконцыя жылы рэк, у якіх плешчуцца бабры і рыба на захадзе сонца. І гэта амаль 11 тысяч азёр, чыстых, як усмешка дзіцяці. Гэта ў мінулым гераічная і шматпакутная зямля. Безліч разоў грукалі па ёй калясніцы вайны. Але мы, дзеці Беларусі, ганарымся тым, што ў гэтых войнах яна ніколі не была агрэсарам. Іншая справа, што яна заўсёды мужна і да канца бараніла сваю праўду і веру. Памяць маёй зямлі аб гэтым і ў старадаўніх гарадзішчах, і ў курганах, пад якімі спяць яе абаронцы. І перш за ўсё памяць маёй зямлі — гэта людзі і іх вечная неўміручая праца. Пранікніцеся любоўю да маёй роднай Беларусі. Велічная, гордая, яна таго вартая.